Вітаю, спадарства, вітаю, слухачы вальнадумства, вітаю, Францішак. Сёння у нас будзе такі потны выпуск, таму што Еўропу накрыла спякота. У мяне зараз 35 градусаў, таму калі я буду такі трохі марудны такі, то не зважайце, сёння будзе, спадзяюся, у асноўным Францішак і весці выпуск, таму што у яго трохі лепш сёння з тэмпературай. Ну і можа, у яго кандыцыянеры працуюць. У нас ва Украіне зараз, як вы, можа быць, ведаеце, кандзёры не тое каб можна ўключаць, і как бы і святла няма. Вось таму трохі Жорстка, складана жорстка. Спякоту пераносіць, але людзі трымаюцца, і гэта добра. Я прапаную, я сказаў вітаю, Францішак, прывітайся з нашымі слухачамі. Вітаю усіх. Так. Так, мы ўжо колькі у нас, 5 тыдняў не было навінных выпускаў? Ну Месяц? та, трохі больш нават месяца. У нас там апошні выпуск мы запісалі, але у нас па тэхнічных прычынах ён фігова запісаўся. Но спадзяюся, гэты будзе лепш. Гэта будзе лепш. Я прапаную пачаць усё ж такі з добрых навінаў, таму што яны ўсё ж ёсць. У Еўропе зараз ідзе Еўра 2024, і як ты ўвогуле, Францішак? Так, калі нас будуць слухаць, то ён уже скончыцца. Ну та, так. та. Фінал будзе, таму мы можам з табой прыкінуць, хто на наш погляд пераможа, а слухачы потым паглядзяць і праверыць, наколькі мы добра разбіраемся Ну я ў за футболе. іспанцаў думаю, таму што, ну, хотелось бы, чтоб перамагла гэтая каманда, бо англічане, яны в такі супер нецікавы футбол гуляюць, забіваюць з гульні вельмі мала галоў. Таму, як па мне, было б класна, каб гэтая маладая каманда Іспаніі перамагла. Я на ўсіх чэмпіянатах заўзею за Англію заўсёды. Заўсёды. Таму што яны вынайшлі эту гульню, і яны ніколі не перамагаюць ні ў якіх чэмпіянатах. Вось, я лічу, што это неяк, не ведаю, трохі справядліва было б, калі б яны хоць раз хоць што-небудзь выйгралі ў Не, ну, сваёй у 20 стагоддзі Вось, яны то але штосьці я перамагалі. лічу, по-моему, у іх быў адзін кубак нейкі, які быў там вельмі, вельмі даўно, на самым пачатку ўсіх чэмпіянатаў. Вось. А так яны заўсёды дзесьці там у плэй-оффы праходзяць і там і застаюцца. Можа, якое другое месца ў іх макс было. Вось. І это таму я заўсёды за іх заўзею, але я лічу, што Гішпанія пераможа. Але я не раю нашым слухачам ставіць стаўкі па нашых прагнозах, таму што ўсё ж такі не тое, каб мы там вельмі добра разбіраліся ў футболе. Я сам гляжу толькі вось уже плэй-офф вялікіх чэмпіянатаў, тыпу там чэмпіянат свету, чэмпіянат Еўропы. Я, бывае, фінал Лігі чэмпіёнаў пагляжу, ну і не больш. Зато Я не глядзеў ніколі фінал Лігі чэмпіёнаў. Блин, а там Я толькі нацыянальныя гляджу. Ну, насправді там матчы клёва выглядаюць. Вось, цікавае пытанне, чаму ўсё ж такі Беларусь в футболе такая слабая. Здавалось бы, гэта мусіў бы быць наш спорт, ён даволі танны, каб пачынаць. Тобто, калі параўнаць з хакеем, напрыклад, то тут дзяцё не так уж, ну, не так уж шмат яму трэба купіць, як каб ён мог бегаць там з гэтым мячыкам. Ну і плюс дзеці могуць спакойна гуляць там у двары футбол і таксама вот так кадры знаходзіць. І мне здаецца, у меня есть адказ на гэтае пытанне, чаму ў Еўропе ўсё ж такі з футболам нашмат лепш. Таму што еўрапейцы з футбола зрабілі бізнес. Все гэтыя клубы, яны Ну, так, это адчыняюць там гэтыя школы свае, яны там возяць дзяцей там з іншых кантынентаў у свае школы, перавозяць разам з бацькамі. І вось таму і на клубным узроўню іх всё добра, і на нацыянальным нават там умоўная маленькая Харватыя з насельніцтвам, здаецца, менш за 4 мільёны, выходзіла там в фіналы чэмпіянату свету. А у нас пакуль такога няма, і пры Лукашэнку і не будзе. Ну так. Ну, але у нас затое у хакей трохі гуляюць, да. Ну, таксама не на добрым узроўні, але мне здаецца, тут фішка яшчэ ў тым, што ў Еўропе ніхто на хакей не любіць просто. Там так на безрыб'е то і Беларусь не так. Ну і грошаў бухалі там, конечно, нормально увесь гэты хакей. Хаця выхлоп, здаецца, увогуле, что ты думаешь про спорт? Ці мусіць быць увогуле дзяржаўная падтрымка спорту? Конечно, не. Дзяржаўная падтрымка спорту навошта? Ну, то бок калі спорт у плане, что ты сам займаешься спортом для сваёй уласнай карысці, то, па-першае, это не трэба для это ніякія грошы, ты можешь нават дома займацца спортом, да, хотя это не будзе нейкі заавансаваны спорт, то будзе хутчэй там нейкая гімнастыка, фізкультура. Так, ну але дастаткова, каб трымаць сябе ў добрай спартыўнай форме альбо там на турніках каля дому ці ў суседнім двары. Вось. А калі казаць пра спорт як відовішча, пра спорт як штосьці, што цікава глядзець, а не пра спорт як штосьці, што ты робіш для свайго здароўя, ну то у гэтым выпадку просто калі гэта цікава глядзець, то той, каму цікава глядзець, ён плаціць за тое, што ён глядзіць. І так як бы спорт і працуе. Менавіта таму это спартсмены топавыя там у футболе і ў амерыканскім футболе зарабляюць такія агромныя суммы. Так, это яны не з дзяржаўных грошай это бяруць, так, а з людзей, якія это глядзяць, якія прыходзяць. Ну і рэкламадаўцам таксама там вялікія грошы, потому что той же самы футбол гэта Не, ну гэта таксама ты глядзіш рэкламу, і такім чынам ты, ну, рэкламадаўца дае грошы за тое, что ты глядзіш эту рэкламу, гледзячы это футбол. То бок усё роўна это завязана на тое, каб это было цікава канечнаму спажыўцу это прадукт. Так, таму у новай Беларусі мы прыпынім фінансаванне там асабліва спорту, якой, ну, там мала каму цікавы, там умоўны бег. Ну, я не думаю, што шмат людзей цікавяцца бегам, такі прыходзяць на стадыёны і такія: «Блин, там чувакі бегаюць». У Не, Беларусі. Ну, для бега навошта тое фінансаванне, навошта? Не, ну для трэнераў там я Ты зараз вытрачаецца і распільваецца шмат грошаў просто каб чыноўнікі был міністр там такога-то спорту умоўна, ну тобто Не, ну міністэрства спорту это ўвогуле, ну, бессэнсоўная рэч, это лішняе награмаджэнне чынавецтва і распаўсюду дзяржаўных грошай. Як бы спорт это добрая рэч, але дзяржава там не патрэбная абсалютна. І нават калі можна сказаць, што ў гэта вбухіваецца больш грошай, чым вбухівалася б, калі б не было там этих усякіх дзяржаўных датацый, інвестыцый, ну это залежыць ад таго, што людзі хочуць. Так. Так, все так. Таму я думаю, что просто нецікавыя віды спорту, яны вымруць в Беларусі, а там больш цікава знойдуцца бізнесмены, якія зробяць з гэтага грошы, зробяць гэтага відовішча, будзе хлеб, будзе відовішча, і все будуць шчаслівы, як у Рыме. Так, далей у нас выбары. У нас шмат выбараў прайшлі, это Францыю, Брытаніі, у Іране, будуць в Штатах, і можна коротко пройцісь па ўсім. У Брытаніі перамаглі лейбарысты, это левацэнтрысты мясцовыя. Там пакуль што нічога не зразумела, нічога цікавага, мне здаецца, няма. Калі можа, Францішак, ты можаш штосьці сказаць? Не, это пакуль што надта нічога не адбываецца. Тут толькі пытанне, што будзе, што можа адбывацца. І тут абмяркоўвалі мы гэта ў нашым не выйшаўшым выпуску, што фактычна цікавасць Брытаніі зараз у тым, што Брытанія ўжо у тым, што быў брэксіт, тым, што Брытанія ўжо не абмяжована Еўразвязам. І калі раней можна было сказаць, што, ну, у Еўразвяза ёсць свае плюсы і мінусы, свае перавагі і свае недахопы. І з аднаго боку, калі ты хочаш правесці надта вельмі ліберальныя рэформы, то табе цяжка, ты можаш зрабіць это толькі да пэўнага ўзроўню, таму што ты не можаш там апусціць падаткі ніжэй, чым там нейкія павінны быць. Ці заўсёды павінны быць нейкія рэгуляцыі, якія агульнаеўрапейскія рэгуляцыі, і гэта мінусы Еўразвязу. З іншага боку, ты не можаш і занадта сацыялістычную палітыку праводзіць па той жа прычыне, табе Еўразвяз не дасць это зрабіць. І вось зараз такія больш-менш умеркаваныя, хаця якія становяцца ўсё менш умеркаванымі сацыялісты, ну хаця яны больш умеркаваныя, чым былі там десяткі чым у Францыі, напрыклад. Вось. Те же. Ну так, і Зараз яны ўжо не абмежаваныя унійнымі дамоўленасцямі і могуць рабіць, што захочуць. Паглядзім, як это будзе. Але это можа быть страшно, можа быть не страшно. Там бо. Магчыма, это будзе такі звычайны цэнтрызм. Магчыма, яны это вядуць у задніцу эканоміку Брытаніі. Паглянем. Так, пакуль што гэта все незразумела. А вось цікава, знова павяртаючись да футболу, што няма зборнай Аб'яднанага Каралеўства, а ёсць там акрэма Англія, Шатландыя, Уэльс. Цікава, чаму вот ці ёсць у іншых краінах штосьці падобнае, тыпу няма же там каманды штату Техас, які ездзіць на чэмпіянат света там, напрыклад, няма. Ну і вось гэта цікава, як так выйшла гістарычна. Вот я запомню, пачытаю, можа, распавядзем наступным выпуску. А далей у нас Ну, мне здаецца, что это хутчэй з-за таго, что, ну, я так, здагадка, что это з-за таго, что сам футбол пачаўся там, у Злучаным Каралеўстве, і магчыма, что якая-нибудь зборная Шотландыя і зборная Англіі маглі быць першымі зборнымі, якія ўвогуле гулялі ў этой камандзе, што яны, можа быць, унутры каралеўства штосьці такое арганізоўвалі. Не Можа, ведаю. Можа, паглядзім, інтэрнэт у нас ёсць, чат GPT таксама. А далей Францыя. Там перамагла левацкая кааліцыя «Новы народны фронт», і гэта шмат каго здзівіла, таму что багата хто ставіў ну, на правую гэтую партыю National Rally, Раллі, я не ведаю, як перакласці нават. Ну, рух, может быть. Карацей, яна заняла толькі трэцяе месца, а другое месца заняла партыя Макрона. І што цікава, што зараз, ну, і ніхто не зможа у парламенце мець большасць, прыйдзецца створваць там якісь саюзы, кааліцыі, і можа, таму якраз Макрон і прызначыў гэтыя выбары раней, чтоб гэтая правая партыя не подрасла просто з часам. Есть такая ідэя, і он такой: «Давайте, пакуль у іх не такая вялікая падтрымка, зробім выбары». І калі гэта так, то гэта зыграла, і зараз у Лепен, про якую ты кажаш, што она там не руліць, насправдзе шмат хто кажа, што она досі там галоўная фігура, але ў яе не будзе ўлады такой, якой она хацела. І я не ведаю, ці добра гэта для Беларусі. Я думаю, для Беларусі гэта пофиг увогуле. Ці добра гэта для Украіны, ну, таксама незразумела, что там будзе далей. Таму вот так. Но ага. Ну, тут фішка ў тым, чаму такія вынікі. У Францыі выбары адбываюцца не па партыйных спісках, а па аднамандатных акругах, падобна як у Беларусі. Вось, і калі ў іх быў першы тур выбараў, то лідзіравала, як бы, это лідзіравала якраз это Нацыянальны фронт Лепен, Барделы. Вось. Але потым Макрон дамовіўся з сацыялістамі наконт таго, каб у тых участках, дзе больш выйгрывалі сацыялісты, каб там усе галасавалі за сацыялістаў, а вось на тых участках, дзе больш выйгрывалі макронаўцы, там каб усе галасавалі за іх. І таму яны ў выніку прыйшлі вось з такімі добрымі вынікамі, якія, ну, хаця колькасць галасуючых за Нацыянальны фронт Лепен падрасла ў другім туры, але з-за таго, что там такая аднамандатная сістэма, яны узялі нашмат менш, хіба ў два разы менш нават, ну, штосьці каля таго, чым планавалася, калі б прайшлі па выніках першага туру. Вось. Ну і тут важна адзначыць, што сацыялісты ў Францыі, якія занялі першае месца, это прям такія жорсткія Ну, там сацыялісты. розныя, там Это розныя, не лейбарысты. Ну, там прям спектр такі там саюз ад трох там саюз трох асноўных. Это сацыялістычная партыя, зялёныя і камуністы. Вось. А лідар іх Жан-Лук Меленшон, не ведаю, ці правільна я сказаў ягонае імя, але ён у свае часы быў трацкістам. Ён з трацкізма выйшаў і, магчыма, ну, я так падазраю, што, можа быть, это не тое, каб зусім выйшаў з трацкізму, это як, не ведаю, это як з лібертарыянства ў лібералізм выйсці, да, то бок ты ўсё роўна як бы лібертарыянец, але просто рэал-палітик кажа табе, што ты будзеш лібералам. Ну, карацей, вось трацкіст, магчыма, былы. Ну, зараз ягоны блок займае большую частку, ну, больш, чым усе астатнія блокі ў парламенце Але Францыі. прыйдзецца дамаўляцца, таму што ўсё Так ж такі не большасць, таму яны будуць там з партыяй Макрона неяк у кааперацыю выходзіць, таму што Макрон то таксама ён такі левацэнтрыст, здаецца, больш. І вось цікава, што, здаецца, у жоднай краіне Еўразвязу няма такой моцнай сілы ліберальнага толку, такого класічным разумення лібералізма. Можа, там у невялікіх краінах ёсць, але, ну, я пра такія, якія вырашаюць там все ж таки долю Еўразвязу і, ну. Ну, ёсць у Германія хіба, у іх ёсць это іх та дэмакратычная партыя, якая зараз у кіруючай кааліцыі, наколькі я ведаю, з зялёнымі, сацыялістамі. Вось, якая больш-менш класічна ліберальна. І вот мне цікава, вот ты ў Францыі жывеш такі, там зранку п'еш смачную каву, глядзіш на Эйфелевую вежу і хочаш прагаласаваць за Волю. Все ж таки ты ж во Францыі, хочется нейкай волі, лібералізму, і тебе просто няма за каго галасаваць, по сути. Это вельмі дзіўна, что так адбываецца. І, дарэчы, такая ж сітуацыя плюс-мінус такога палярызацыі, што есть такая правая партыя умоўна, левая умоўная, была перад Другой светавой вайною. І зараз, дарэчы, калі браць так, ну, это, конечно, больше мемы, но вот есть поляризация у Франции, ёсць ненавісць вялікая да габрэяў зараз, і все тое ж самае было і перад Другой сусветнай вайной. Але, спадзяюся, она не здарыцца. Не, ну, это насамрэч сапраўды так, что у Германіі тых часоў перад Другой сусветнай, тых часоў, калі там Гітлер яшчэ быў не прыйшоў да ўлады, але там ужо быў блізкі да гэта, то фактычна лібералізм быў у вялікім заняпадзе, это была барацьба паміж сацыялістамі і нацыянал-сацыялістамі. Ну і штосьці падобнае мы сапраўды бачым зараз. Розніца толькі, я не ведаю, з'яўляецца, ну, як бы партыі кшталту партыі Ле Пен час ад часу могуць якія-небудзь каля ліберальныя ідэі ў эканоміцы прапанаваць, так, штосьці пазаігрываць з гэтым, каб лібералам, якім няма рэальна за каго галасаваць, маглі б прагаласаваць за іх, асабліва калі это хтосьці, хто па асабістых поглядах настроены даволі кансерватыўна. Вот. Гэта вось у Польшы ёсць эта Канфедэрацыя, якая таксама сярод іх нават некалькі лібертарыянцаў ёсць, і яны сябе часам пазіцыянуюць як партыя для лібералаў, лібертарыянцаў, але кансерватыўнага толку. Але пры гэтым яны, ну, як бы вось мне адзін немец сказаў, калі я быў зараз у адпачынку і размаўляў там з немцам у Лісабоне, і ён сказаў наконт сітуацыі з этой, з Альтэрнатывай для Германіі і іхным пад'ёмам у Германіі, что так, яны падымаюць праблемы, якія сапраўды існуюць, але мы ў Германіі кажам, что калі мне не падабаецца обед, это не значит, что я буду есці гаўно. Так, то бок калі асноўныя партыі не заходзяць, это не значит, что я буду галасаваць за что-нибудь такое. Вось. Ну і так, я не насамрэч гэта тэма, якая ў нас і дзеліць не ў кожным выпуску, наколькі просто цяжка зрабіць нармальны лібертарыянскі, ліберальны папулізм, улічваючы, наколькі ўсе просто імкнуцца ужыць уладу ў сваіх мэтах. То бок ты галасуеш не з пункту гледжання таго, каб было там неяк больш-менш справядлівыя умовы ці што-небудзь такое, ты галасуеш з пункту гледжання таго, як я хачу распарадзіцца грашамі іншых людзей. Так, а тут прыходзіць партыя, якая кажа: «Не, ты не можаш распараджацца грашамі іншых людзей, это грошы іншых людзей». Ну і зразумела, калі у тебя ёсць магчымасці, ты будзеш распараджацца грашамі іншых людзей ці не будзеш, то ты выбераш, каб усё ж таки это рабіць. І ты думаешь: конечно, іншыя людзі таксама змогуць распараджацца там маімі, але это там маленькая толіка, а затое ёсць гэтыя сверхбагатыя жирныя каты капіталісты, вось іхнымі грашыма я лепш ведаю, як распарадзіцца. Так, калі казаць пра адносна папулярныя лібертарыянскія рухі, то есть рух у Аргентыне, і, дарэчы, мы не казалі, што пра Мілея. Распавядзі, што там у Аргентыне. Так, это ўжо месячнай даўнасці навіна, што ён правёў рэформы праз сенат. У яго была вельмі вялікая праблема за гэтым, у яго было там, уже забываюся, ці 400, ці 600, каля таго, этих дэрэгуляцый, маленькіх вось такіх вось рэформачкаў, і выніку з іх засталося там 100 з нечым. Былі вялікія кампрамісы, некаторыя рэчы, якія трэба прыватызаваць, не будуць прыватызаваныя, як, напрыклад, іхныя там авіякампаніі. Вось, але тым не менш это праведзена, але это яшчэ не канец, там яшчэ будуць шмат па якіх пунктах галасаваць асобна. Выбухлі тады у Аргентыне вялікія пратэсты, зразумела, сацыялістаў і прафсаюзаў. Можете паглядзець, калі хто не бачыў, адзін з наших першых выпускаў прям так і называўся «Хто не любіць Мілея». Там мы аналізавалі, якія людзі у Аргентыне яго больш падтрымліваюць і супраць каго ён у асноўным змагаецца. Ось. Ну, але зараз Мілей вельмі апошнім часам заангажаваўся ў міжнародную палітыку, прычым у вельмі дзіўны спосаб. То бок ён ездзіць па краінах і тусіць з мясцовымі тымі, каго там называюць ультраправымі. Так, не ведаю, наколькі яны ультраправыя, наколькі гэта тыя, хто кагось, Мілея таксама ультраправым як бы называюць, і Нацыянальны фронт Францыі называюць ультраправым, хаця яны прапаноўваюць, ну, зусім розныя рэчы, агульна ў іх вельмі мала. Вось, але ён там ездзіць, ён там быў, у нас было ў нейкім выпуску, што ён там у Гішпаніі выступаў, так, а вось недавно ну, вось у іх там у Паўднёвай Амерыцы, Меркасур, по-моему, называется іхная гандлёвая арганізацыя там, і там былі абмеркаванні, яны там вырашылі, што далучаць Балівію да этой ўсёй тусы. Але Мілей там не прысутнічаў, таму што Мілей у гэты момант тусіў з нейкімі так званымі ультраправымі Бразіліі. Не ведаю, наколькі ультраправымі ці што, ну, але ён реально ігнаруе тыя рэчы, якімі павінен займацца прэзідэнт, і займаецца вось такімі вось нейкім дзівацтвам. Ну, не толькі, дарэчы, калі казаць ужо пра іх заўнішнюю палітыку, то ён быў на саміце міру ну, пра вайну ў краіне, вот, калі казаць. Яны зараз, Аргентына вядзе перагаворы з НАТО, яны намагаюцца пераходзіць на іх стандарты, і здаецца, што рана ці позна, як не дзіўна, Аргентына ўступіць у Паўночна-атлантычны альянс. І гэта такі, ну, даволі цікавы просто паварот у палітыкі Аргентыны. Так, это круто. Да, яны нават у краіне адпраўляюць штосьці, якісь дэталі там для самалётаў. Ну, ясна, што там Аргентына зараз не вельмі вайскова моцная краіна, але цікава, можа быць, яна будзе саюзнікам Европы, Штатаў і, можа быць, калісьці наш. Ну так, ну і таксама, калі ўжо сказаць пра Мілея, нягледзячы на тое, як я, ну, ён мае сваю меншасць у парламенце, ім пастаянна стаўляюць палкі ў калёсы, ён вымушаны ісці на гэтыя кампрамісы і гэтак далей. Але ўпершыню за вельмі доўгі час адбылося штосьці такое, што у іх прафіцыт бюджэта з'явіўся. У іх інфляцыя зменшылася, хаця ўсё яшчэ застаецца, але зменшылася прям з трохзначнай да двухзначнай. Вось, хаця ўсё роўна вельмі вялікая. Так, але Мілей, можна сказаць, ён, можна сказаць, са звязанымі рукамі робіць вельмі крутыя рэчы. Зараз рэкордна шмат прадаецца дамоў і кватэр у Буэнас-Айресе. Так, таму што вельмі шмат было дэрэгуляцый, і зараз это нашмат прасцей рабіць. І Я недавно даведаўся, што вельмі на працягу доўгага часу таксама аргентынскія банкі не давалі іпатэк. Вось, а зараз рынок ужо стаў больш прыязны, і банкі пачалі ўпершыню даваць іпатэкі за доўгі час. І перамогі Мілея, якія ён робіць унутры краіны, ну, просто неверагодныя, улічваючы тое, што ён мае абсалютную меншасць у парламенце, ён робіць это са связанымі рукамі, але ён это робіць, і тут нічога немагчыма сказаць, што ён, ну, не падобна на тое, што ён правальваецца, падобна на тое, што это будзе добры прыклад такога каля лібертарыянскага прэзідэнта. Это офигенно. Так, і калі людзі купляюць кватэры ў горадзе, значыць, яны вераць у краіну, значыць, што яны звязваюць сваю будучыню, не намагаюцца там масава з'ехаць, і гэта добра. Можа, у Аргентыне ўсё ж такі гэта будзе гісторыя поспеху, і большасць там еўрапейскіх краін паглядзяць на гэту гісторыю, такі: «Блин, а можа, і нам у гэты бок рухацца?» Таму спадзяёмся, трымаем кулачкі за Мілея. А у нас яшчэ адні выбары, якія прайшлі. Гэта выбары у Іране, і калі можаш, распавядзі, таму што там супер цікавая гісторыя. Но насамрэч не так цікава, як хацелася. Ну, учитывая, что там прэзідэнт не так шмат вырашае там. Так, ось амерыканцы заўсёды, ну, заўсёды, апошнім часам правыя амерыканцы, больш рэспубліканцы, частка рэспубліканцаў вельмі шмат гаворыць пра это так званы deep state. То бок пра тое, што насамрэч дзяржавай кіруе не выбарныя асобы, а іншыя асобы. Дык вось, у Іране это рэальнасць. У Іране асноўную ўладу мае, ну, прэзідэнт амаль не мае, выбарныя асобы амаль не маюць улады, усё вырашае там аятола і ягоныя чувакі. Вось, але перамог у іх Масуд Пезешкян, калі правильно сказаў ягонае імя. І ён ішоў як такі рэфарміст, ён ішоў як такі чувак, што я адбудую стасункі з Захадам, я прыму з вуліц паліцыю маралі, я там дазволю жанчынам апранацца, як яны пажадаюць. Карацей, з даволі крутымі рэчамі, і вельмі спадзяюся, што ў яго это атрымаецца. Але пры гэтым, канешне, ён не хавае тое, што ён будзе слухацца тое ж, ну, рэчы, якія ім будуць казаць там аятолы, не будзе супраць іх бунтаваць. І ён пасля выбараў ледзь не першай рэчы, што ён зрабіў, ён напісаў адкрыты ліст кіраўніку Хезбалы, у якім ён сказаў, што мы абсалютна падтрымліваем вашу там барацьбу супраць это незаконна сіянісцкага ўраду і ўсё такое. Таму, як бы, здаецца, кандыдат рэфарміст перамагае на выбарах і хоча адбудаваць адносіны з Захадам, але насамрэч усё, ну, далёка не так круто. І США ўжо выказаліся, што яны факт ягонай перамогі недастатковы, каб усадзіць іх за стол перамоваў яшчэ раз з Іранам наконт там санкцыі, ўсё. Ну вот, уяві, што зараз у Іране все у гэтым плане дэмакратычным все трохі лепш, чым Беларусі, тому что у нас нават цяжка уявіць, чтоб да хай парламентарый, хай на мясцовых выбарах з такімі ідэямі там якихось зменаў прайшоў. Но гэта зараз нереальна просто. А в Іране, дзе здавалось, что там людзей камнямі забіваюць, якія там і ваююць, і на Ізраиль ракеты адпраўляюць, і Расія адпраўляюць ракеты, толькі не сваім ходам, як Ізраиль. Таму спадзяюся, что все же, можа быть, там штосьці зменіцца. Конечно, нам было б первую чэргу ў краіне важна, чтоб Іран выйшаў з вайны зараз, тому что ён пастаўляе вельмі шмат зброі России і тэхналогій, у тым ліку беспілотных. Таму спадзяюся, Захад зможа неяк там дамовіцца, штосьці прыдумаць. Але, конечно, на Блізкам Усходзе гэта ўсё цяжка заўсёды. У нас яшчэ выбары ў Штаты, там мы пропусцілі дэбаты паміж Байденам і Трампам, і з саміх дэбатаў цяжка штосьці цікавае высыпіць, яны больш адзін іншага падкалвалі там, ну, такое было шоу. Ну, Трамп сказаў, што ён спыніць вайну ва Ўкраіне, будучы прэзідэнтам. Ну так. То бок яшчэ не уступіўшы ў паўнамоцтва. Як ты думаеш, ці ёсць хаця б нейкая верагоднасць таго, што ён гэта Я думаю, што Трамп можа, ну, ён можа намагацца гэта зрабіць, але не гатовы да перамоваў у першую чаргу Пуцін. Не так даўно ён сказаў, што мы пачнем перамовы, толькі калі вы аддадзіце нам чатыры вобласці Украіны: Данецкую, Луганскую, Херсонскую і Запаріжскую. Ну, это просто нереальные умовы, таму што калі Ну і гэта пыталіся, дарэчы, у Трампа на гэтых дэбатах. Ён спачатку паспрабаваў ухіліцца ад адказу і адказаў на штосьці зусім іншае, але ў яго заставаўся час, яму паўтарылі пытанне, ён сказаў, што не, эти умовы непрымальныя. Вось, але, ну, наколькі я разумею, ягоная тактыка, по-моему, это ты мне казаў, што ягоная тактыка можа быць такая, што ён ставіць свае умовы, да, калі Украіна не згаджаецца, ён перастае пастаўляць зброю, калі Расія не згаджаецца, ён пастаўляе зброі столькі, колькі ніколі яшчэ не пастаўляў. Так, я думаю, что может быть, такое может быть, потому что там, калі вот, памятаеш, был такая частка часу, калі там паўгады ЗША ўвогуле зброю не адпраўляла ўкраіне, і тады вось частка менавіта рэспубліканскай партыі, якія, ну, такі больш звязаны з Трампам, яны блакавалі гэта ўсё, яны хацелі, каб разам з пытаннем пра Ўкраіну вырашались там іншыя ўнутрапалітычныя пытанні. І вот, можа быць, калі Трамп зразумее, што з Пуціным дамовіцца нереальна зараз, то ён і скажа сваім паплечнікам, што все, давайте ўжо закідаем Украіну зброі, хай яна пераможа. Таму что, ну, даюць зброю столькі, каб Украіна трымалась, не больш, тобто не даюць, ну, ёсць разуменне, колькі там патрэбна плюс-мінус, чтоб яна пачала перамагаць. І, на жаль, чым далей, тым больш этой зброі будзе патрэбна, таму что чым менш матывацыі, менш людзей, тым просто больш якасная зброя патрэбна для перамогі. Вось таму да, Трамп гэта так, ну, здавалось, пасля дэбатаў у Байдена вельмі рэзка упаў рэйтынг, прям все такія: все, ён адназначна, Трамп пераможа, але зараз ён амаль зраўняўся, там некалькі адсоткаў па опросах розніца, і таму яшчэ Байдена нельга скідаць з рахункаў. Хаця тут шмат якія дэмакраты кажуць, што а давайте мы-ка уже деда гэтага старога прыбяром, таму что на дэбатах ён выглядаў як на палову мёртвы, ён не вельмі-то арыентаваўся ў пытаннях. Потым ён яшчэ выступаў зараз, некалькі дзён таму ён Пуціна з Зеленскім пераблытаў Камалу Харрыс з Трампам. Ну, тобто дзед ўжо не вельмі здольны быць прэзідэнтам, і некаторыя дэмакраты кажуць, там нават трохі грошай замарозілі на кампанію Байдена, таму что, ну, думаю, что няма сэнсу іх вытрачаць, потому что ён прайграе. Але яго, ну, тобто ёсць які такі разлад дэмакратаў, будуць цікавыя выбары. Я нават не ведаю, ну, за каго болеть, ну, таму что Байден Ну, відавочна Байден, ну, падабаецца нам это ці не, але Амерыка з'яўляецца тым сусветным паліцэйскім, так, які і ад таго, што адбываецца ў Амерыцы, хто кіруе Амерыкай, это мае вялікі ўплыў на ўвесь свет. І прэзідэнцтва Байдена — это самыя цяжкія часы для света за апошнія десятгоддзі. Так, пачалося столькі войнаў, і не падобна на тое, што это спыніцца, падобна на тое, што гэта можа эскалироваться. Так, а сколькі войнаў, а сколькі войнаў пачалося? Ну вось, калі, ну, все кажуць, типа, не, ну, стала горш. Так, ну, не так шмат, ну, але ну, Россия с Украиной. Ну, это яшчэ так, пачалося раней планы, я думаю, что былі і до Байдена просто. Ну, але пытанне ось, Трамп это казаў, пытанне сапраўды, ці это сапраўды так, што калі б ён быў прэзідэнтам, то Путін бы Ну, так я б таксама так казаў, ну, калі я балатаваўся. Не, это зразумела, але мне падаецца, што ў гэтым можа быць доля праўды. Таму што Байден, ну, не ведае, што адказаць. Амерыка сябе вельмі слаба показала пасля этого ўварвання. Амерыка сябе сапраўды слаба показала з іхным выхадам з Афганістану. То бок, па сутнасці, ўсё, што яны там імкнуліся зрабіць за доўгі час, Хаця пайшло трэба было выходзіць, туды уходзіла трыльёны долараў, ну, можа быць, не трэба было Ну, заходзіць увогуле туды. Таму что туда уклалось там в сотні разоў больш грошаў, там, калі не в тысячи, чым в Украіну, хаця гэтыя афганцы, іх войска, яны просто бросілі зброю там першыя ж дні, амаль не змагаліся, украінцы яшчэ і трымаюцца без всяго гэтага. Ну так. Вось, і это там Кітай хітрыць з Тайванем, там усё, карацей, не падобна это на добрую сітуацыю ў свеце. Вось у часы, калі Трамп быў прэзідэнтам, то там таксама шмат хто баяўся, што штосьці адбудзецца, якія ён там твіты пісаў і ўсё такое. Там была ў Саус-парку цэлая серія пра ягоныя твіты і Паўночную Карэю. Вось, але ў выніку пры ім адбылася першая сустрэча прэзідэнта США з кіраўніком Паўночнай Карэі, і невядома, ад Трампа не ведаеш, чаго чакаць, а Трампа не ведаеш, чаго чакаць, але ад Байдена я б не стаў чакаць нічога добрага, а Трампа просто невядома. Ну, пытанне, што Байден не вельмі то там будзе, я думаю, на вырашэнне пытання ўплываць, таму што будзе яго там віцэ-прэзідэнт, яго каманда там больш фармаваць гэтую павестку. Ну, я згодзен, но але што добра, што Еўропа гатуецца да будзе-якіх сцэнарыяў зараз. Яны разумеюць, што Трамп можа прыйсці, можа перастаць просто дапамагаць. Ён, ну, часта кажа, што Еўропе трэба самой абараняць сябе, што ён так згодзен, каб ядерны гэты парасолька ядерная была над Еўропай, ну, ад США, то што іх больш за ўсіх ядерная зброя. Але яны не хочуць трымаць, як, ну, кажуць, свае сухапутныя сілы ў Еўропе, тобто гэта ўжо будзе на откупе у еўрапейскіх краінаў. І я думаю, што гэта правильно, потому что, ну, Европа расслабилась просто там апошнія там десятгоддзе, яны свой ВПК знізілі, ну, яны просто сталі слабымі, і вось Путін гэта адчувае, накапліваў свае сілы, вось ударыў па, здавалось, адной з самых слабых краінаў Еўропы, але выявілась, што по вайсковай моцы это можа быць адна з наймацнейшых. Ну, зараз, можа, Польша стала лепш, таму что Польша укладае просто якісь там вар'яцкія грошы ў гэта все, ў зброю, там у Південнай Кареі, за Паўднёвай Карэі закупаю зброю. Вось таму я, ну, ты просто скажы, за каго бы ты галасаваў, за Трампа ці за Байдена, будь амерыканцам, потому что Я б не я б галасаваў. таксама не галасаваў, потому что тут якась рулетка просто незразумелая, тобто калі Байден будзе, то, ну, можна казаць, што нічога не зменіцца, будуць патрохі даваць там грошы, зброю, а калі будзе Трамп, то можа і лепш, можа, ён спыніць реально вайну, а можа, ён дасць Расіі перамагчы. Но я думаю, калі Трамп дасць Расіі перамагчы, то будзе, ну, такая вельмі вялікая параза для ягонага прэзідэнцтва. Запомніць яго як Мне такога здаецца, чалавека, які Так. Ну, ведаеш, заўсёды там пора даць Расіі перамагчы, тыпу, захапіць палову Украіны і сказаць, што зато я спыніў вайну, тыпу, і гэта паказаць як перамогу. Ну, такое сабе. Ну. Это не тая перамога, это не перамога ўзроўню Трампа, скажем так. Спадзяюся, што ў яго ёсць такія амбіцыі все ж таки быць крутым прэзідэнтам. Так, нам насправдзе, на жаль, трэба уже скончыць выпуск, таму что мяне 13% на ноуце засталося зарядкі. Таму давай яшчэ одно пытанечка. Так, что у нас там яшчэ засталося? То пра выбары ўсё. У нас выпусцілі ў Беларусі палітзняволеных. І казалі, што будуць выпускаць тых, хто ну, хворы моцна, тобто ўжо там хутка можа памерці. Але, як выявілась, Што там толькі адзін, здаецца, Кастусёў там был онкахворы, та. І таму цікава, што гэта за мув такі Лукашенко. Я чуў шмат ідэяў ад таго, што Лукашенко хоча пачаць хаця б нейкія перамовы з Захадам, да таго, што гэта Польша разам з Китаем надавілі, каб выпусціць грамадзяніна Польша Пачабута ці Пачобута, мабыць. Вось. І як ты думаеш, што гэта за такі мув, чаму Лукашенко выпусціў некалькі палітзэкаў? Ну, хутчэй за ўсё, так, нейкія перамовы, пра якіх мы не ведаем, нейкія саступкі, можа быць, з аднаго, з другога боку. Вось, можа быць, Лукашенко нейкі сігнал падае, типа, што ён у цэлым гатовы на нейкія перамовы асабіста з ім. Можа, ён думае, што Расія прайграе, і калі што, рыхтуе свой план Б, што ён неяк дамовіцца з Захадам. Можа, ці ён думае, што Расія пераможа, і тады Беларусі таксама можа быць, ну, можа страціць сваю незалежнасць. Таму што да, Расіі вельмі складана, але она паралельна бомбіць Сірыю, напрыклад. Таму ну, паветраныя сілы ў Расіі вельмі моцныя пакуль што, але наземныя не, таму на моры яна ўвогуле прайграе. Таму зараз вайна ў такім тупіку, здаецца, стратэгічным. Але Лукашенко можа ведаць больш, чым мы, можа ведаць, што Расія уже готовая прайграць, можа ведае, што яна уже готова там даціснуць. І я думаю, што абодва гэтыя сцэнарыі — гэта вельмі плохо, пагана для дрэнна для Лукашенко. Таму что все ж таки яму, здаецца, зараз это самая его ідэальная пазіцыя: побач ідзе вайна, ён свайму электарату кажа: «Да, глядзіце, ідзе вайна, а у нас яе няма, глядзіце, у нас поднимается эканоміка за конт войны, зато мы все ж таки абслугоўваем ВПК расейцаў, мы поставляем им бенз у гэтыя бліжэйшыя да Украіны вобласці, тому что так там все разбомбілі уже, нафтабаза». Я думаю, ён бы хацеў, каб яна вечна шла. Ну так, для яго зараз, ён зараз у выйгрышным становішчы, ён такі гарант міру, якім ён заўсёды хацеў быць. Так, і апазіцыя задушаная так, што і галаву і не падымае, і так, ён у вельмі добрым становішчы зараз. Ах, спадзяюся, ад гэтай жары ён памрэ, все ж таки не малады ўжо чел. Таму что Ну, так. Таму что ўжо дастаў насправдзе. Ну, але насамрэч, ведаеш, неяк цяжка сабе ўявіць, што ён памрэ. Чаму? Сапраўды, я Ты не сябе не ведаю. памятаеш без Лукашэнкі? Я то ўжо пасля, я нарадзіўся. Я ніколі не жыў без Лукашэнкі. Я нарадзіўся ў 95-м, ён прыйшоў да ўлады ў 94-м, так што тут я і не магу себе памятаць без яго. І як бы я разумею, што ён нашмат старэйшы там за мяне, і я застану, хутчэй за ўсё, Беларусь без Лукашэнкі, але это ўсё роўна, пра это думаць — это як, не ведаю, пра единорогу ці Штосьці што-небудзь нереальна. такое, ну. Але яно заўсёды ў гісторыі вельмі рэзка адбываецца, што ты нават не, як памятаеш, вот гэты был паход Прыгожына на Москву, ну, гэта просто вот так вот Ну, так, вот. Ну, я-то сачыў, тыпу, что там адбываецца, что там так все эскалировалось нормально, але для большасці гэта просто вот так штосьці здарылася, і тут уже чуваки на Москву, але не дайшлі до конца і памёрлі, ну, Прыгожын. Эх. А, так. Так, ладно, я думаю, нам уже трэба казаць да пабачання ўсім нашим слухачам. Дзякуй, Францішак, што правёў гэты час са мной, з нашымі слухачамі. Да пабачання.